Сабе будзем падрыхтаваныя, блин. Добрый вечер, взаимно. То бок тая расійская агентура, якую яны запхалі даўно, яна ўжо тэрмін дзеяння закончыўся, да? То бок яны ўжо ад лейтэнантаў даслужыліся ўжо да палкоўнікаў, да генералаў, ужо пайшлі на пенсію, да? Тут то бок трэба новых. Ну да, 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 да. Не, насамрэч пытанне складанае, таму што Расія недзе гадоў з 8-9 таму прымала рашэнне, каб беларусам дазволіць без прыняцця дадатковай прысягі як бы афіцэрам служыць якраз і ў сістэме міністэрства ўнутраных спраў. У першую чаргу это было звязана з недахопам па кадрах, што называецца. То бок штат быў не запоўнены. Прычым крытычна, дзе па некаторых рэгіёнах на 40, на 50%, але ж пытанне ў тым, што зараз такая ж сітуацыя ў самой Беларусі. Тады сапраўды, наколькі я ведаю, напрыклад, з Гомельшчыны, з Магілёўшчыны, з Віцебшчыны дужа багата хто паехаў служыць у тую Расію. А на сённяшні дзень это самае у нас, вот наколькі я ведаю сітуацыю па міністэрству ўнутраных спраў, то таксама штат дзе-нідзе на 50, на 60% запоўнены. То бок это робіцца сур'ёзнай праблемай, на што яны разлічваюць. Ну, як мы разумеем з вами, агентуры то столькі не будзе. Агентуры столькі не будзе. Тут хутчэй за ўсё яшчэ ідзе разлік на тое, што вот глядзі тое ж ЧВК «Гард», шэйманаўская, это да. Там же ж багата служыць у тым ліку гэтых выхадцаў з каўказскіх рэспублік з усяго. Ну, але ж раней ім прыходзілася ім выдаваць беларускае грамадзянства. А зараз яны, відаць, змогуць як бы так уладкоўвацца, як бы так мінаючы эту працэдуру. Ну і тут, у прынцыпе, што я магу сказаць? Калі это будуць чыстыя русакі, то для нас это ператвараецца на другую праблему. Першая праблема это тое, што расіяне зараз для іх Беларусь папулярная як ціхі спакойны край, дзе інтэрнэт работае, ўсё як бы так, няма праблемаў ні з чым. І так, што яны скупаюць тут нерухомасць, яны перабіраюцца сюды, то бок для нас это стане не то, што пятай калонай, а трэцяй калонай, да, на жаль. Ну і плюс, калі да гэтага яшчэ далучыцца як бы, ну, вот вся эта агентура расійская, якая пойдзе па лініі Міністэрства абароны, Міністэрства ўнутраных спраў, то, ну, слухайце, ну, карціна такая не вельмі вясёлая. Я ж не думаю, что это разлічана на тое, что, вот, напрыклад, Расія зараз подпісала военно-тэхнічнае супрацоўніцтва з Талібанам, з тым самым Талібанам, які калісьці Расія прызнавала тэрарыстычнай арганізацыяй, то зараз яны ўжо будуць супрацу наладжваць. Не, я думаю, что там якраз супраца будзе на ўзроўні як з этой самай, з карэйскай народнай дэмакратычнай. То бок на продаж якраз вот эту вот живую силу, якая готовая воевать. Ну, так что поглядзім, для чаго, в прынцыпе, я ж спадзяюся, што у нас ўсё ж таки ў Беларусі ёсць тыя, хто крытычна мысляць і разумее, што яны робяць. Ну, я разумею, што у нас сапраўды агентура як бы хапае, это і расійская, якая праводзіць чыста расійскі інтарэс. Ну, але ж я спадзяюся, што, скажем так,
У Беларусі ёсць афіцеры, якія за тое, каб Беларусь ўсё ж такі засталася незалежнай краінай. То давайте як бы так паглядзім, час пакажа, што да чаго это прывядзе. Ну глядзі, у нас як бы так з вагняроў пакінулі у нас толькі тых спецоў, якіх у нас у беларускіх сілавых структурах сваіх няма. То бок это на ўзроўні некалькі соцень чалавек. Таму разглядаць такую магчымасць, што Расія хоча як бы так размазаць не ўсіх 1,2 мільёна, які прайшлі фронт, забраць да сябе як бы ўнутры Расіі, асцерагаючыся, што яны стануць той глебай, якая паўторыць падзеі 1917-18, то калі ў Беларусь там, напрыклад, з гэтага 1,2 мільёна закінуць там 10-12 тысяч, то для Расіі это нічого не вырашае. А вот для нас, ну, там же ж прадугледжана у тым ліку норма, што пасля некалькіх кантрактаў, то бок 5-6 гадоў ён праслужыў, то бок ён аўтаматычна тады атрымлівае беларускае грамадзянства. То бок, ну давайте будзем глядзець, таму што як бы варыянтаў багата, мы можам гадаць пра што заўгодна. А насамрэч гульня вельмі небяспечная, таму што Расія рэальна падстаўляе Беларусь. То бок вот это наратыў, што Лукашенко хваліўся, што мы такія разумныя, у нас не так, як ва Ўкраіне, мы вот настолькі мудра выбудоўваем сваю мнагавектарнасць, што это не правядзе да такіх наступстваў, як у Расіі. А Расія можа вельмі элементарна зараз падставіць Беларусь, от глядзіце, той же Шарэшнік. Ужо нават пагаворваюць, уласна, калі спачатку была версія пра тое, што на беларускай тэрыторыі чыста КШМ-кі, каманда штабныя машынкі, машынкі абслугоўвання, а маўляў, самі пускавыя знаходзяцца на расійскай тэрыторыі, то на сённяшні дзень ужо дастаткова як бы так сумненняў, а ці сапраўды гэтыя пускавыя на расійскай тэрыторыі, ці яны ўсё ж такі на нашай тэрыторыі. Дык вот глядзіце, у прынцыпе, Францыя это, скажем так, адна з тых краін еўразвязу, якая валодае ядзернай зброяй сваёй, якая ў прынцыпе можа размяшчаць яе ў іншых краінах Еўропы еўразвязу па дамоўленасцю. І крый Божа, калі нешта пачнецца, калі, напрыклад, Расія зараз ударыць тактычнай ядзернай зброі па Ўкраіне, то Францыя можа паказова лупануць якраз па Беларусі, каб не ўваходзіць у прамое сутыкненне з Расіяй, а чыста ў якасці вот такога вот месаджа лупануць па нейкім вайсковым аб'екце, хай сабе расійскім на беларускай тэрыторыі. Нам ад таго з вами лягчэй стане. То я думаю, што вот французы якраз пра гэта і папярэджваюць. Таму што дастаткова ўжо як бы так прасочваецца інфармацыя пра тое, што Лукашенко падчас мінулага візіту ў Маскву, што Путін усё ж такі настойліва прасіў паствараць тут трошку такіх розных отвлекающих моментаў, каб Украіна была змушана цягнуць частку сваіх узброеных сілаў ад таго ж, напрыклад, запорожскага накірунку, дзе ў Расіі на сённяшні дзень як бы так уже нават это отрицательное наступление пачынаецца, да. Не тое, што это самае стаў фронты, а ўжо як бы так і ў другі бок, наадварот, украінцы адваёўваюць, вызваляюць частку сваіх земляў. Ну, я так разумею, что эта информация дошла, в принципе, до выведок, як бы так, еўрапейскіх. Таму я вельмі як бы так спадзяюся, што Лукашенко папярэдзілі, што крый Божа, калі ён
пагодзіцца ўсё ж такі на вот лукашэнкаўскія сцэнары, у сэнсе на пуцінскі сцэнары, то для Беларусі могуць быць вельмі кепскія наступствы, і нікому это не патрэбна. Да. Вот тое ІПСО, якое яны праводзілі, это ІПСО рэальна было. Я размаўляў з некаторымі украінскімі афіцэрамі, я кажу, што вы робіце, вот вы вкідваеце інфармацыю, якая абсалютна не адпавядае рэчаіснасці. Ну, я ўжо называў, напрыклад, калі паважны генерал як бы так публікуе тое, што дзе быццам бы ў Беларусі забаронены наведванне лясоў, і ён чамусьці гэты рэгіёны размяшчае цалкам уздоўж мяжы з Латвіяй, Літвай, Польшчай і Украінай. А я ему прысылаю, як бы глядзі, вот насамрэч міністэрства лясной гаспадаркі выдае іншую інфармацыю. Тут другія рэгіёны закрытыя. Я кажу, ну на што ты это робіш? Ну, типа это ІПСО, свядомае ІПСО, типа хай Лукашенко оправдываецца. То бок Украіна свядома як бы так мела відаць пэўную інфармацыю, чаму яна пайшла на такія крокі. Раней, калі мы заўважаем, то ва ўкраіне дамінаваў наратыў, што крый Божа не злаваць Лукашенко, каб крый Божа ён не зрабіў другі фронт. А зараз як бы так сур'ёзна яны як бы так, ну ці то на апярэджанне, ці што, то бок ІПСО на ІПСО, што называецца. Еўген, насамрэч Беларусь для Украіны адкрытая цалкам. То бок працягласць Беларусі это не Хабаровскі край, не Владивосток. То бок уся Беларусь адкрыта як на далоні перад Украінай. Крый Божа, калі Беларусь, ну, не Беларусь, а лукашэнкаўская Беларусь улезе, то ў прынцыпе ну першыя ж некалькі дзён будзе знішчана ўсё, што можна. Я наколькі вот сам як той, хто заканчиваў вайсковую вучэльню па супрацьпаветранай абароне, я разумею, што беларуская паветраная абарона, ну слухайце, ну вот 2 дроны, 3 дроны, это яшчэ 20 мы справімся. Калі будзе вот такі масіраваны налёт, як напрыклад, як тая ж Расія робіць на сённяшні дзень па Украіне, то я думаю, што наша супрацьпаветраная абарона беларуская вельмі хутка прыляжа, і яна не будзе ніяк спраўляцца. Таму я паўтаруся, край Божа, каб усё ж такі гэтыя падзеі нейкія пачаліся. Наконт цэлі на як бы так на украінскім баку, я чуў, што тут некаторыя журналісты выказвалі думку, што это типа чарнобыльскі ты саркафаг. Ну слухайце, на маё разуменне это ну, такая сабе думка, таму што ну пашкодзілі саркафаг і што. Там і так этой радыяцыі без вас хапае. Ну. Я ўсё ж таки думаю, што Лукашенко пагражае менавіта Ровенская атамная станцыя, якая сапраўды недалёка ад Беларусі, да, і за якую якраз украінцы і баяліся, каб русакі як бы так свае ДРГ і вот менавіта беларускія ДРГ не пашлі у спробе якраз заняць менавіта адхапіць эту Ровенскую атамную станцыю. Ну але ж я спадзяюся, што як бы так калі Украіна разумее это, то яны падрыхтаваліся і прынялі дастаткова контрмераў для таго, каб усё это не адбылося. Каментаваць з вами візіт Ціхановскай і каманды ў Кіеў. Што ад гэтага візіта атрымаў украінскі бок, а што атрымалі беларусы? Евген, это тое самае ІПСО. Это працяг таго самага ІПСО. Напрыклад, некаторыя украінцы вельмі здзіўленыя, навошта это адбылося, таму што ну, яны жылі рэальна ў парадыгме, што не злаваць дзеда, каб не было другого фронта. І таму, у прынцыпе, калі вот это адбылося, калі адбыўся гэты візіт, ну, я выкажу крамольную думку, але ж яна, на маё разуменне, мае вялікую верагоднасць і як бы так, што яна недалёкая ад рэчаіснасці.
Я спашлюся на украінскага генерала контрразведкі, які таксама сцвярджае, я не раз паўтараў эту думку. Вот ён мне заўсёды як кпіў, як казаў, што для нас, кажа, толькі адно пытанне. Што, кажа, спачатку Масква актывавала Сергея Ціхановскага, а потым як бы беларускае КДБ разам з МЗСам актывавала Святлану Ціхановскую. І кажа, у нас толькі одно пытанне. Кажа, это было па чарзе, спачатку Москва ініцыявала аднога, а потым Мінск другога, ці ў прынцыпе это адразу была сумесная аперацыя двуххадовая. Да. Так вот, я, конечно, позвонил пасля таго, як сустрэча адбылася, як бы так, чалавек памуцюкаўся, кажа, не ведаю, што яны робяць, на халеру это трэба, але ж, кажа, ну вот, быццам бы еўрапейскія якраз калегі по бізнесу Ціхановскай вельмі прасілі, каб сустрэча адбылася. Што это, да чаго это? Но агулам мы з вами бачым, што Святлану Ціхановскую, як бы так нават беларуская дыяспора Кіева, яна абсалютна ніяк не ўспрыняла. То бок ніхто там радасны, шчаслівы не прыбег на вакзал сустракаць это, як нам расказваюць лідарку нацыі. Ну, нават я гляджу сярод тых хлопцаў, якія ваююць зараз беларусаў за Украіну, ніхто таксама не падтрымлівае гэты праект. То бок усе як бы так, ну, грэбліва да гэтага паставіліся. Ну і што з гэтага будзе, я халера яго ведаю. Дык вот я вяртаюся да думкі, што хоць абсалютна дапускаю, памятаеце, Лукашенко гаварыў, што яны пастаянна з украінскімі спецслужбамі ў кантакце. І Кірыла Буданаў, калі яшчэ быў на острове, калі да, узначалі ОГУР, то ён пацвярджаў, што пастаянна з Лукашэнкам. То бок, на маё разуменне, якраз яны засвяцілі той варыянт. Ну вот глядзіце, а то раптам вот пераможа як бы праект, напрыклад, умоўны Деголь де Бульба с арганізацыяй нармальнага як бы так, ну вот пра працэс аднаўлення канстытуцыйнага лада ў Беларусі. Но это ж не можно допустить. Тому вот трэба по домовленности обозначить знову таки. Вот есть у вас это вот лидерка нации, вот на яе молиться, вот и на яе спадзявайцеся. С 20-го года, вот зараз 26-й год, глядите, куча сустрэчаў, вот зараз, вот сёння чую, что яна сустрэлася со Стармером у Брытаніі, и что? Что для Беларусі ад гэтага змянілася? Вот, дарэчы, вот главный спонсор прыехаў Мазепін зараз у Мінску. Чаму, навошта? Вот як можна было добиться такого, что расійскі калій не под санкциями, а беларускі под санкциями? Это толькі ва ўгоду Мазепіну? Ну. То бок тут багата пытанняў. Так вот я ўсё ж таки спрастовваю сваю думку. На маё разуменне ідзе гульня паміж Кіевам і Мінскам, тому что Мінск цалкам задавальняе такая вот славная пазіцыя ў выглядзе Ціхановскай. То бок яны упэўнены, што як бы ніякай шкоды для Лукашэнкі, як папярэднія 5,5 гадоў не было, так і зараз далей не будзе. Галоўнае абазначыць як бы так, ну вот, а то крый Божа там Кіев чи яшчэ хто-небудзь падкіне грошы якім-небудзь нехарошым людзям. А это можна, за гэтых яны ўпэўненыя, што это ўсё папіляць, раскрадуць, і ўсё будзе спакойна, як і далей у Лукашэнкі. Сергей, ну я не могу не запытать. Зеленский сказал, что хочет, каб война скончилась до конца гэтага года. І будзе старацца гэта зрабіць. Пра гэта агучыў Буданаў. І мне вось цікава, як вы лічыце, наколькі гэта верагодна, і ўсё ж такі, ці будзе нейкім чынам Беларусь зацягнута, альбо атрымаецца так, што будзе і надалей мірнае неба, скажем так, і перамовы? Евген, у нас вот сярод беларускіх сілавікоў, я не ведаю з чаго, але ж яны больш асцерагаюцца, што Украіна зойдзе на беларускую тэрыторыю. Мне уже там рассказывали, что вот этот регион, там Мазыршчына, там литерально вот заходят яны типа з Украины, там взрывают некалькі мостов, еще там анклав. И на этом анклаве обозначают, что Светлана Тихановская тут есть президент вот этой вот Мазырской Народной Республики, да, и что вот с усімі наступствами. Але ж, ну, слухайте, я не бачу, каб Украина, в принципе, марила про это, каб яна была готова для этого. То бок, ну, напэўна, это нейкая такая канспіралогія як бы беларускіх сілавікоў. Ва ўсім астатнім, да, Лукашэнка, для яго вельмі важна стаць суб'ектам перамоваў.
Мы з вами бачым, што пры тым, што Коул абяцаў прадстаўнік Злучаных Штатаў наведаць Беларусію, ён збіраўся наведаць яшчэ раз у сярэдзіне якраз мая, траўня. Сустрэча як бы так пакуль адкладаецца, таму што няма прадмету размовы. Звычайна на дыпламатычным узроўні як бы сустрэча ўжо это завяршальны этап, калі ўзгоднена, скажем так, адсоткаў 75-85 драфта. То бок, калі вот ёсць уже што падпісваць, што паказваць, тады сустрэча адбываецца. А пакуль што, калі шчыра, амерыканцы не дасягнулі ніякага поспеху у плане, скажем так, зняцця санкцый з беларускай калейкі. І тут, дарэчы, з'яўленне Мазепіна ў нашым рэгіёне, я не здзіўлюся, ён жа ж першы зацікаўлены, каб з беларускага калія не была знята санкцыя. Тым больш, калі Беларусь зараз уводзіць яшчэ 2 гэтых рудніка дадатковых, то яна, ў прынцыпе, значна перавышае на сённяшні дзень па магчымых аб'ёмах паставак менавіта нават Расею. І для Мазепіна это вельмі не патрэбна, то я не здзіўлюся, што ў прынцыпе тое, што Літува так блакуе, я не здзіўлюся, калі там ягоная роля ёсць вельмі сур'ёзная. А так, глядзіце, Коул же ж намякаў і пра Адэсу, што ў Адэсе можа грузіцца, што і ў Польшчы можна грузіцца, але ж што з гэта спрацавала? Пакуль што нішто. Пакуль што выпусцілі пачобут у спадзяванні на што, але ж што далей? То бок пакуль што падвісла ўсё зараз у такім падвешаным стане, ніхто не ведае, што будзе як далей. Для Лукашэнкі, паўтаруся, вельмі ласа, канешне, увайсці перамоўны працэс, калі будзе перамоўны працэс паміж Расіяй, Еўропай, Штатамі і Украінай, то, канешне, Лукашэнку трэба ён хоча стаць нейкім суб'ектам. Але ж удасца, не удасца. Пакуль што на сённяшні дзень мы бачылі, што нават Расія, у прынцыпе, адштурхоўвала ў гэтым плане, што мы самі разбярэмся, што нам не патрэбна. Але ж это Лукашэнку патрэбна, і вот як ён тут выкруціцца. Тое, што яны з Кіевам пастаянна ў кантакце, это пастаянна ішла інфармацыя. То бок, што ў 22-м, 23-м, 24-м, так што тут я не здзіўлюся. Ну што ж, добра, дзякуй вялікі, Сергей, за размову, гонар і годнасць. Паважаныя гледачы, я нагадаю, што з намі на прамой сувязі быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, і да новых сустрэч. Жыве Беларусь!